З чого починається театр, відомо кожному. А ось з чого починається актер. Напевно, у кожного артиста є своя велика літера. А ось герой нашого сюжету починав як мебельщик-реквізітор. Менавіта у меблевым цеху Театра Советской Армії Владимир Гасюхін примірваў на сябе ролі. Але аднойчы реквізіт прыйшлося адкласці ў бок, а самому выйсці на святло і пратрымацца перед глядачом 40 гадоў. Луна хохотала, как клоун, і в сердце хоть прежнего нет, а странному был я полон наплывом 16 лет. Своё 65-годзе народны артыст Беларусі Владимир Гасюхін адзначыў на сцэне. І не толькі як юбіляр, які прымае віншаванні, адзначыў працы. Монаспектаклем «Ганна Снегіна», прысвечаным жыццю і творчасці любімага артыстам паэта Сергія Есеніна. А інакш свой юбілей Владимир Васильевич сабе і не ўяўляў. Я ведь не ощущаю себя там каким-то великим артистом. Я просто делаю своё дело, насколько я могу делать хорошо и ответственно. Поэтому не дай бог мне почувствовать, что я какой-то там выдающийся артист. Я должен работать, работать, работать. Вось што значыць сапраўдны майстар. А між тым на пералік званняў Владіміра Васильевича сыдзе не менш за 5 хвілін. Хоць для гледача, і акцёр будзе гэтаму толькі рады, важней успомніць яркія і непаўторныя працы ў кіно, якіх больш за 70. Быў месяц май, узыходжанне, вазьму твой боль, крыніца, паляванне на ліс, урга, знак бяды, дальнабойнікі і абавязкова тэатральныя працы, як акцёрскія, так і рэжысёрскія, дзе публіка можа ўжывую адчуць любімага акцёра. Неверагодная працаздольнасць Владимира Васильевича і поўная аддача вобразу робяць кожную з яго роляў глыбокай і незабыўнай. За гэта і любяць артыста гледачы, таму і называюць яго народным. Павіншаваць юбіляра на сцэну выходзілі міністр культуры Рэспублікі Беларусь Павел Латушка, прадстаўнікі Мінскага гарадскога выканаўчага камітэта, Саюза тэатральных дзеячаў, кінастудыі Беларусфільм, тэатра студыі кінаактёра, кінематаграфістаў Расіі і яшчэ шмат-шмат людзей неабыякавых да таленту вялікага акцёра, якія жадалі яму здароўя, творчых перамог. Сам жа Владимир Васильевич пажадаў сабе маленькага перапынку. На какое-то время я хочу успокоиться, немножко прийти в себя, набраться новых сил и подумать, что дальше. Упэўнена, што прыхільнікам таленту Владимира Гасюхіна доўга чакаць не давядзецца, і ён зноў і зноў будзе радаваць нас новымі працамі. Далёт! Милые были, тот образ во мне не угас. Мы все в это время любили, но значит, любили и нас. Ад сябе асабіста і ад усёй праграмы магу ўрачыста паабяцаць Уладзіміру Васильевичу часцей наведвацца ў тэатр-студыю кінаактёра і пабольш распавядаць пра спектаклі з удзелам найлюбімейшых акцёраў нашай краіны.